Хвала Христу, сябры, супакой і дабро. Хоць за вокнамі цёмна, але ўжо чуць такі лёгкі смак кавы, пачынаецца новы дзень. І файна, што можам правесці таксама ў святле Божага Слова. А Божае Слово не заўсёды лёгкае, часамі як эта мішка ўмее тут насвечваць, ён патрафіць так моцна пазмагацца з намі, але дзеля таго, каб там пэўная праўда адкрыць. Вітаю вас усіх у чарговым выпуску Bible Espresso. Сённяшняе Евангелие вписывается трошки вот такі настрой адвента. Появляется Ян Хрысціцель знову, але появляется под постаццю пророка Іллі. Але калі ўсё так раскласці дакладна, вернемся да кантэксту гэтага Евангелия. Езус тлумачыць вучням, которые пытаются яго наконт пророка Іллі, калі ён прыйдзе, як это будзе, бо габрэі верылі, што перад тым, як Месія прыйдзе, перад тым, як ўсё здзейсніцца, мусіць прыйсці пророк Ілля і там это ўсё направіць гэты свет. Езус кажа, што істотна ён прыйшоў ужо, але людзі яго не прынялі, і тое будзе з Месіяй, тое будзе сынам чалавечым. Але кантэкст таго, што ён гаворыць, адбываецца падчас таго, як вучні сыходзяць з гары перамянення Мацвея. І там на гэтай гары яны бачылі Іллю, там на гэтай гары яны бачылі перамяненне Хрыста, зразумелі, што Христос гэта незвычайны чалавек. Зразумелі таксама, што Христос сур'ёзна гаворыць пра сваё з мёртвых паўстанне, пра то, што мусіў цярпець, чулі гэтую размову Христа з Маісеем, з Іллёю, і яны ў такім стане трошкі радасці, трошкі страху, няпэўнасці, так што будзе далей. Спускаюцца з Езусам з гэтай гары, мало што гаворачы, і так як бы хочуць па-чалавечы змяніць трошкі клімат, змяніць тэму. Мы сёння размаўлялі пра надвор'е, яны як зачэпку злавілі гэта пророка Іллю. І цікава, што там паўляюцца нашы любімыя, такі як у Бібліі, выразы ў беларускім тлумачэнні гэта няма, што яны, запытаючыся, сказалі, Езус ім адказваючы адказаў, такія таўталогіі, которые маюць значэнне. Тут прарокі даслоўна, пытаючыся Езуса, кажуць, што вучоныя ў Пісанні кажуць, што. То есть гэта не іх ідэя, то есть гэта не ідэя запісаная канкрэтна, это хтосьці сказаў, што штосьці далей. Все ведам, розныя ёсць такія тэорыі. Габрэі лічылі, што Ілля вельмі важны для іх веры. Падчас кожнага абразання Ілля быў духоўна прысутны прарок і лічыўся такім аля хросным для кожнага чалавека, который сталы ўжо ў веры габрэйскай і который падчас небяспекі ў жыцці мог гэтага Іллю паклікаць, і гэта Ілля павінен быў прыйсці у момант крызісу веры асабліва. Падчас Пасхі заўсёды, так як мы на вігілію чакаем Езуса у нейкім госці, который можа прыйсці неспадзявана падчас Пасхі, не зачыняліся дзверы ў габрэяў, яны верылі, што пророк Ілля можа прыйсці ў кожны дом, святкаваць. І таму ён быў для іх важны, таму такія апокрыфы розныя пра яго, як гэта павінна быць, кружылі. На што Езус адказвае таксама словам, который мае адзін корань, словам апокрыф. Кажа апокриномай. Эйпен. Вось гэты адказ, слова, як Езус адказвае, ён аддзяляе, бо слова апокринома, яно мае яшчэ такое значэнне, аддзяліць, што расставіць усе кропкі. То есть ён так адказвае, хацеў канкрэтна гэта таму закрыць, што сапраўды прыйдзе Ілля і ўсё апокатхістэмі, ўсё ісправіць, ўсё направіць. Мы ведаем, што направіць не Ілля, ведаем, што направіць сам Христос сваёй смерцю, сваім з мёртвых паўстанні. Але указваючы вось на гэту традыцыю чалавечую, на эту традыцыю народную, кажа, што сапраўды Ілля прыйшоў ужо ў Яне Хрысціцелю, который быў прадвеснікам яго Езуса, Месіі, але людзі за тым Яном Хрысціцелем так зрабілі, як самі хацелі, і што гэта самае чакае таксама Месію, бо Езус кажа, што ён таксама намагае, даслоўна там ёсць, намагаецца, хоча гэта цярпенне прыняць альбо паспытаць гэтага цярпення. Што нягледзячы на то, што зрабілі людзі з Яном Хрысціцелем, а ведаем, што зрабілі, то Езус таксама не баіцца гэтага шляху. Так як бы апосталам хацеў сказаць: вярніцеся, хлопцы, не уцякайце ад важнай тэмы, ад тэмы з мёртвых паўстання, ад тэмы смерці збаўцы, бо вы, мае вучні, вы павінны ў гэтай тэме быць. Не уцякайце. Не уцякайце у тэмы, которые вас бавяць, не уцякайце у тэмы, которые нічога не значаць. Шляхам жыцця, цягам жыцця мы розныя такія
прыбіраем паставы і тэмы шукаем, которые нас адцягнуць ад таго, што істотнае. Каб гэтым істотным не займацца. Ведаем, што калі, напрыклад, чакае нас прыбіранне, сёння субота, гэта цалкам магчыма, то будзем 1000 рабіць рэчаў, которые нас адцягнуць ад этой адной істотнай. Езус праз сённяшняе слова сваё як бы хоча вярнуцца нас. Кажаць, хлопцы, не, вяртаемся. Вяртаемся, хлопцы і дзяўчаты, да таго, што істотнае, да таго, што важнае. Да тых тэмаў, да тых розных значэнняў, которые нашае жыццё зробіць сапраўды істотным.